Евангелле паводле Марка. Прыйшоў да Езуса пракажоны і, упаўшы на калені, прасіў яго, кажучы: «Калі хочаш, можаш мяне ачысціць». Злітаваўшыся над ім, ён працягнуў руку, дакрануўся да яго і сказаў яму: «Хачу, будзь ачышчаны». І адразу сышла з яго праказа, і ён стаў чысты. Езус сурова звярнуўся да яго і зараз жа адправіў. І сказаў яму: «Глядзі, нікому нічога не кажы, але ідзі пакажыся святару і прынясі ахвяру за сваё ачышчэнне, як загадаў Маісей на сведчанне ім». Але той, выйшаўшы, пачаў шмат абвяшчаць і расказваць пра здарэнне. Так што Езус не мог ужо адкрыта ўвайсці ў горад, а заставаўся звонку, у пустынных мясцінах, і прыходзілі да яго адусюль